Навіны пятніцы па-беларуску і без цэнзуры. Для вас працуе Ольга Старасціна. Запрашаю на аб'ектыў. Бізуном і пернікам цягнуць у войска. 1,5 года просто так просиживать штаны в армии никому, я думаю, не захочется. Дэпутаты другі раз прагаласавалі за законапраект аб прызыве. $1 за літр. Большинство людей, наверное, не сможет и заправляться, и нормально существовать. Паліва будзе даражаць. Літва закупляе йод. Мы ўсе выдатна памятаем Чарнобыль. Нездарма цяпер будуць раздаваць гэтыя ёдавыя пігулкі. Як нашыя суседзі рыхтуюцца да запуску беларускай АЭС. Закон аб адтэрмінаванні ў другім чытанні зацвердзіла Палата прадстаўнікоў. Ухвалілі дакумент і ў Савеце Рэспублікі. Адтэрмінаванне з прычыны вучобы можна будзе ўзяць толькі адзін раз. Маладзёнам жа, якія будуць ухіляцца ад службы, ваенкамат зможа забараніць выезд за мяжу. Нават тым, хто не атрымае позвы. Вітаў Ціўчык, падрабязней. Без дыскусіяў і ў паспешным тэмпе. Палата прадстаўнікоў зацвердзіла змены ў заканадаўства аб прызыве ў другім чытанні. У сераду супраць законапраекту прагаласавалі 6 дэпутатаў. Сёння 9. Не количеством людей, не количеством солдат сегодня определяется боеспособность современной армии. Это должны быть высокотехнологичные орудия, это должны быть грамотные, обученные люди. Папраўкі да закону прапанавала толькі адна дэпутатка – Ганна Канапацкая. Але на галасаванне іх не вынеслі, бо каб палата магла пра іх дыскутаваць, трэба прасіць дазволу кіраўніка краіны. Змякчыць нічога не ўдалося. Зрэшты, яшчэ ў сераду ў авальнай зале прагучала адваротная прапанова – павысіць прызыўны ўзрост з 27 да 40 гадоў. У 40 гадоў мужик кулаком сцяну павінен яшчэ праламаць і не заўважыць гэтага. Што праўда, сам спадар Расоха служыў усяго 3 месяцы на зборах пасля атрымання вышэйшай адукацыі. Абурэнне новымі зменамі ўсё яшчэ застаецца толькі ў інтэрнэце і, як кажуць, на кухнях. Тым не менш, на фоне грамадскага рэзанансу Міністэрства абароны выдала адмысловы камунікат. І ў ім гаворка аб прэферэнцыях, якія будуць належацца тым, хто адслужыць у прызыве. У прыватнасці ў сферы адукацыі Міністэрства абароны прапаноўвае даваць прыярытэт пры залічэнні ў вышэйшыя і сярэднія спецыяльныя навучальныя установы. Права выбару пры размеркаванні ды навучання на падрыхтоўчых аддзяленнях за кошт бюджэту. Таксама Мінабароны хоча вярнуць залічэнне службы ў рэзерве ў працоўны стаж. Вось толькі, калі гэта ўсё будзе, невядома. Аб прапановах міністэрства размаўляем з менчукамі прызыўнога ўзросту. Начинают завлекать какими-то такими плюшками, то, мне кажется, это все равно лучше. В любом случае в армию попадешь. Другое дело, что будет от этого какая-то польза. Меня ничто не заинтересует служить в армии, что я вам скажу. Армия уже не та. Перспектив нет никаких. 1,5 года просто так просиживать штаны в армии никому, я думаю, не захочется. Я думаю, сложно будет заинтересовать кого-то идти в армию. Ну, лично я такой позиции. От самого человека зависит, насколько ему будет нужно служить в армии, насколько он захочет. Але служба ў войску ў нашай краіне справа недобраахвотная. Вітаў Ціўчык, Белсат. Затрымалі дырэктара кампаніі, якая будуе акумулятарны завод пад Берасцем. Пра гэта паведаміў партал Тутбай са спасылкаю на 3 інфармаваныя крыніцы. Паводле парталу Віктара Лемяшэўскага і некалькіх ягоных падначаленых затрымалі ўначы. Што ім інкрымінуюць, невядома. Прэс-служба КДБ каментароў не дае. Віктар Лемяшэўскі – сябра рады для развіцця прадпрымальніцтва пры прэзідэнце, а таксама сузаснавальнік акумулятарнага заводу iPower. Будаўніцтва гэтага прадпрыемства выклікала ў грамадстве шырокі рэзананс. Пратэстамі актывісты дамагліся таго, што берасцейскія ўлады прыпынілі будаўніцтва заводу ў выніку выяўленых парушэнняў. А абласны камітэт аховы навакольнага асяроддзя скасаваў дазвол заводу на выкід забруджвальных рэчываў у атмасферу. А сёння наконт заводу выказалася кіраўніца адміністрацыі прэзідэнта Наталля Качанова. Паводле чыноўніцы, пытанне будаўніцтва прадпрыемства на кантролі ў кіраўніка краіны. Пры гэтым Качанова дадала, што нельга выклікаць незадаволенасць або сацыяльную напружанасць у грамадстве.
Адразу ў двух чытаннях і адзінагалосна Палата прадстаўнікоў прыняла законапраект аб амністыі. Паводле дакументу амністыя закране 6 тысяч асобаў. З іх на волю выйдуць каля 2 тысячаў. Адной з інтрыгаў гэтага году было пытанне, ці распаўсюдзіцца амністыя на асуджаных па артыкулу 328 па наркатычнаму артыкулу. Яна распаўсюдзіцца па першай, другой, трэцяй часткі этого артыкула, а па больш цяжкіх частках не. З іншых асаблівасцяў сёлетняй амністыі усім непаўнагадовым скароцяць турэмныя тэрміны на 2 гады або ўвогуле вызваляць ад крымінальнай адказнасці. На асуджаных за карупцыйныя злачынствы, наадварот, сёлета амністыя не распаўсюдзіцца, хаця пад папярэдняй амністыяй яны траплялі. Маштабнае атручванне рэкаў у Лідскім раёне працягваецца. Што на гэта ўлады? Замоўчваюць пры дапамозе дэзінфармацыі ды фальшаванняў. Да такіх высноваў прыйшла здымачная група Белсату, якая выехала на месца і правяла ўласнае расследаванне. Хто канкрэтна вінаваты і якога маштабу дасягнула праблема, даведаўся Станіслаў Івашкевіч. Моцны каналізацыйны пах ідзе з гэтага калодзежа, які прабіты ў трубе, што выводзіць ваду з ачысных прыстасаванняў Лідскага ЖКГ. Далей гэтая труба ідзе пад зямлёй і ўпадае ў канал, які ў сваю чаргу ўпадае ў раку Дзітва, а тая ў раку Нёман. Трубу гэтую знайшлі мясцовыя грамадскія актывісты яшчэ з 2 тыдні таму, калі рака Дзітва раптам памутнела, пачала смярдзець, і ў ёй пачаўся масавы мор рыбы. У Лідскай газеце з'явіўся артыкул, што ўсё нармальна, вада зацвіла, нічога страшнага, прыродная з'ява. Але пасля таго, як пачаўся розгалас у незалежных медыях, людзі пачалі пратэставаць. Мы выйшлі на пікет на прыступкі райвыканкама з банерам «Мёртвая Дзітва», і нас аштрафавалі проста на 10 базовых. Тады ўжо ўлады паказалі пра гэта сюжэт на дзяржаўным канале АНТ і нібыта распачалі разбіральніцтва. Што праўда, вінаватых так і не назвалі. Дырэктар ачыснага комплексу Лідскага ЖКГ віну свайго прадпрыемства ў забруджанні рашуча адмаўляе. А з вашых ачысных пайшла атрута ў Дзітву, ад якой памерла рыба? Нет. Не з вашых. А адкуль туды? Это погодные условия. Мы вырашылі праверыць словы чыноўніка і праніклі на тэрыторыю ЖКГ, дзе стаяць ачысныя. Вада ў бетонных рэзервуарах сапраўды выглядае даволі чыста. Але мы прасачылі, куды гэтая вада сцякае. І знайшлі калодзеж, дзе яна змешваецца з магутным струмянём брунатнай, надзвычай смуродлівай вадкасці. Я зараз увесь час спрабую падысці бліжэй да камеры, але аператар адыходзіць назад, бо пасля таго, як я спусціўся ў калодзеж на тэрыторыі Лідскага ЖКГ, ад мяне сыходзіць моцны пах каналізацыі. На вопратцы засталіся нейкія парэшткі фекаліі, а вада, якую я набраў гэтым калодзежы, мае выразна брунатны колер. Рука, якую я апускаў у ваду для того, каб набраць гэты ўзор, зараз, хаця я памыў яе ўжо вадой, ўсё роўна застаецца ліпкай і пячэ. Адчуваю пячэнне на сваёй скуры. Куды ж цячэ гэтая атрута? Каб праверыць гэта, мы разам з мясцовымі актывістамі паставілі эксперымент. Кінулі ў смуродлівы калодзеж на тэрыторыі ЖКГ пластыкавую бутэльку і пачалі чакаць, ці выплыве яна з трубы, якую мы паказалі на пачатку. Той самы, што злівае вадкасць у мясцовую экасістэму. О, выплыла! Які ж маштаб праблемы? Вось у гэтым месцы канал, па якім цячэ вада ад ачысных канструкцый Лідскага ЖКГ, упадае ў раку Дзітва. І тут мы бачым выразны кантраст. На гору па плыні вада празрыстая і пакрытая гралачыкамі. З боку ж канала насоўваецца мутнае воблака, якое афарбоўвае і ўсю раку Дзітва уніз па плыні. Апрача Дзітвы мы выявілі забруджанне і ў рацэ Астраўлянка. Далей праз раку Лідзейка атрута падобна дасягнула ўжо і Нёману, дзе труціцца не толькі рыба, але і людзі. Мы з моим сынам поехали до моих бацькоў у Березовку і вырашылі пакупацца ў Нёмане. Увечары у майго сына была вельмі моцная тэмпература, а ў мяне на скуры высыпала чырвонымі плямамі. Пазней даведаўся, што гэта алергічны дэрматыт. Таким чынам, насуперак цверджанням кіраўніцтва Лідскага ЖКГ, У нас идет вот, что очистные сооружения, что это, здесь ничего нет. Здесь идет чистая вода, выходит. Праз 2 тыдні пасля таго, як жыхары Лідчыны выявілі забруджанне, камунальнае прадпрыемства хоць і з меншай інтэнсіўнасцю, але ўсцяж працягвае атручваць наваколля. Праблема працягвае пашырацца з кожным днём, у той час, як Лідскае ЖКГ ўсцяж адмаўляе яе існаванне. Станіслаў Івашкевіч, Юрась Дзяшук, Белсат.
$1 за літр бензіну. Гэтак маюць вырасці кошты на паліва. Прычына – нафтавы маніў Расіі. Суседняя краіна мае кампенсаваць нам страты за пастаўленую забруджаную нафту. Але афіцыйны Мінск усё сціплейшы ў ацэнках гэтых стратаў. Хто ж будзе расплочвацца за памылкі? Прынамсі цяпер улады прагназуюць, што мы – простыя грамадзяне. Чаму, высвятляў Валерый Руселек. Замест больш як 705 тысяч тоннаў неякаснай сыравіны, якую Беларусія выцесніла назад за ўсходнюю мяжу, наша краіна атрымала якасную. Пра гэта заявіў віцэ-прэм'ер Ігор Ляшенко. Паводле чыноўніка, расійскі бок і наогул абяцае дадатковы бонус для нафтаперапрацоўчага заводу «Нафтан». Праглядаецца аб'ём у раёне 100 тысяч тоннаў дадатковай пастаўкі, штосьці колавым транспартам, астатняе будзе пастаўленае па трубе. Тым часам «Нафтан», паводле Ляшэнкі, у выніку сітуацыі з дружбаю недаатрымаў 250 тысяч тоннаў нафты, то бок у 2,5 разы больш за пакуль што толькі абяцаны бонус. Таксама кошт сапсаванага абсталявання мазырскага НПЗ ўжо складае прынамсі $20 мільёнаў США. Беларусь сапраўды панесла даволі істотныя страты, таму што яна стала заслонам гэтай бруднай нафты на шляху, напрыклад, у Еўропу. Тым не менш, Расія не спрыпыніла пастаўкі. Калі ж Расія адмовіцца кампенсаваць Беларусі недаатрыманую выгоду, афіцыйны Мінск мае намер звярнуцца ў суд. Пры гэтым яшчэ ў траўні Лукашенко акрэсліваў памеры шкоды не як сціплыя 20, а як сотні мільёнаў долараў. І канчатковыя падлікі ўсцяж не агучаныя. Подлічыла, напрыклад, наш канцэрн «Белнафтахім» і нашы кампаніі. Напрыклад, за красавік страты составили $106 миллионов за то, что были недопоставлены нафтопродукты своим контрагентам. Яшчэ страты пэўныя мазырскі нафтаперапрацоўчы завод, ён таксама ўжо агучыў страты да кампаніі расійскай «Роснафта» за пастаўкі таксама неякаснай нафты за 1 месяц. Это крышку больш, чым $100 мільёнаў. Між тым, гэта не ўсе хмары на беларуска-расійскім энергетычным даляглядзе. Ужо да 2024-га бензін у нашай краіне можа падаражэць да $1 за літр АІ-92, супраць цяперашніх 77 цэнтаў. Як цвердзяць улады Беларусі ў сувязі з расійскім нафтавым манеўрам, штогод кошт імпарту расійскай нафты будзе даражэць на $21.30 за тонну. Потери существенные. Так вот, если усредненно, то где-то, если мы выигрывали за счет этих экспортных пошлин года 2 тому назад, а потом это все исчезнет, это значит, мы потеряем примерно $2–2,5 миллиарда в год. Вот за счет этого маневра. При гэтым, як падкрэсліў той жа Ігор Ляшенко, і гэткая цана на бензин ніжэйшая, чым у суседзяў. Цены на дистопливо, на топливо, на все остальное должны быть соизмеримы с заработной платой, чтобы создать, так сказать, комфортные условия для проживания наших белорусов. Ну, если это разумно, я буду доверять ценам. Мне это очень неприятно, потому что большинство людей, наверное, не сможет и заправляться, и нормально существовать. Аднак спадзявацца на нейкае згладжванне розніцы паміж нізкімі заробкамі і ўсё даражэйшым палівам наўрад ці выпадае, адзначае эканаміст Леонид Злотников. Рассчитывать на то, что у нас будут какие-то льготы, которые отнимает Россия, потом еще какие-то льготы тут, трудно, очень трудно. У нас выровняется, возможно, и с Украиной, и с Латвией. Так что социальная политика, само собой, цены – это совсем другая политика, это уже экономическая политика, направленная на экономический рост. Што праўда, эканамічнага росту пакуль неяк не назіраецца, а вось рыхтавацца плаціць па рахунках беларусам даводзіцца ўжо цяпер. Валерый Руселек, Белсат. З акупаванага Донбасу вызвалілі 4 украінскіх палонных. Іх даставілі ў расійскі Ростов-на-Доне, а затым у беларускую сталіцу. У гэтак званай Донецкай Народнай Рэспубліцы украінскіх вайскоўцаў асудзілі на зняволенне тэрмінам ад 12 до 15 гадоў. Вот они все 4 мне передали документы по поводу их освобождения и их паспорта. Украинские паспорта, по которым они, естественно, вылетят сегодня из Минска
и прибудут в Киеве. Я думаю, что это произойдет в ближайшее время. Менавіта старшыня палітычнай рады украінскай партыі «Апазіцыйная платформа за жыццё» Віктор Медведчук дамовіўся пра вызваленне палонных з кіраўнікамі самаабвешчаных ДНР і ЛНР. У сваю чаргу прэзідэнт Украіны Владзімір Зялінскі напярэдадні заявіў, што дэпутат Верхоўнай Рады Медведчук не мае паўнамоцтва на вядзенне перамоваў наконт абмену або вызвалення палонных, бо гэта не ягоная кампетэнцыя. Актыўнасць жа Медведчука Зялінскі звязвае з парламенцкімі выбарамі, якія маюць адбыцца ва ўкраіне 21 ліпеня. Лондон мае неабвержныя доказы датычнасці Крамля да атручвання ў Солсбері. Пра гэта Тэрэса Мэй заявіла Уладзіміру Пуціну падчас перамоваў на саміце Вялікай двадцаткі ў Японіі. Брытанская прэм'ер-міністр таксама заклікала расійскага прэзідэнта вызваліць палонных украінскіх маракоў. Больш пра змест сустрэчаў Ярослаў Сцешак. Японія, Осака, першы з 2 дзён саміту Вялікай двадцаткі скончаны. Падчас агульных сустрэчаў кіраўнікоў дзяржаваў 19 найбуйнейшых эканомік свету і краінаў еўразвязу адбыліся і двухбаковыя перамовы. У тым ліку сустрэча Трампа і Пуціна, якую расійскія СМІ традыцыйна падаюць як гістарычна важную. А сам Путін традыцыйна спазніўся. Давно не виделись со времен встречи в Хельсинки. А Дональд Трамп прамовіў дзяжурныя фразы пра неабходнасць абмеркаваць пытанні гандлю, пратэкцыянізму і трохі разбраення. Пытанне журналістаў аб умешанні Расіі ў амерыканскія выбары кіраўнік ЗША перавёў у жарты з Пуціным. Не ўмешвайцеся ў нашыя выбары. Не ўмешвайцеся ў нашыя выбары. Як заявілі па выніках 1,5-гадзінных перамоваў прадстаўнікі Масквы і Вашынгтону, апроч міжнароднага парадку дня, з улікам Ірану, Сірыі, Венесуэлы і Украіны, бакі абмеркавалі пытанні стратэгічнай стабільнасці і кантролю над узбраеннямі 21 стагоддзя. Сённяшнія сустрэчы сусветных лідараў з Уладзімірам Пуціным трохі адрозніваліся ад аўстралійскага байкоту 2014 года, калі стол у Брысбане побач з кіраўніком Крамля быў пустым. Аднак пратакольная ветлівасць не значыць, што Маскве прабачылі і анексію Крыму, і гібридную агрэсію ў Данецкай і Луганскай вобласцях Украіны. Нармалізацыя стасункаў Расіі і Вялікай Брытаніі немагчымая, пакуль Масква не спыніць агрэсіўнай палітыкі і не перастане ствараць пагрозы міжнароднай бяспецы. Пра гэта Пуціну заявіла сёння Тэрэса Мэй. Кіраўніца Вялікай Брытаніі прыгадала кіраўніку Расіі і ўжыванне баявых атрутных рэчываў на брытанскай тэрыторыі, і новыя бамбаванні Ідлібу ў Сірыі, і кампанію дэзінфармацыі ды кібератакаў. Лідары наймацнейшых эканомік свету абмяркоўвалі, вядома, не толькі Расію. Мы абмяркуем і міжнародныя стасункі, асабліва тое, што адбываецца ў Заходняй Афрыцы. Паразмаўляем пра контртэрарызм і, канешне, пра Іран. Але галоўнаю тэмою саміту была і застаецца эканоміка. Прэзідэнт ЗША перадусім рыхтуецца да заўтрашніх перамоваў з Сі Цзіньпінам. Для Трампа прыярытэтам застаюцца двухбаковыя гандлёвыя ўмовы для стымулявання айчыннай гаспадаркі і абарона амерыканскага вытворцы. У нас была вельмі паспяховая сустрэча з прэм'ерам Японіі Сіндзо Абе, і мы збіраемся абвесціць пра некаторыя буйныя гандлёвыя пагадненні і ўмовы. Шмат заводаў, аўтамабільных заводаў пераязджаюць у ЗША. Частка краінаў Вялікай двадцаткі занепакоеная рызыкамі, звязанымі з гандлёвым супрацьстаяннем ЗША і Кітаю. Таксама важным пытаннем саміту застаецца рэформа сусветнай гандлёвай арганізацыі. Ярослаў Сцешак, Белсат. Напрыканцы года запусцяць ядравую рэакцыю на беларускай АЭС. Гэта будзе ўключэнне першага энергаблоку ў энергасістэму, пацвердзіў ранейшыя намеры віцэ-прэм'ер Ігор Ляшенка. Пакуль Беларусь рыхтуецца да запуску станцыі, суседняя Літва закупляе ёд, каб раздаць таблеткі жыхарам блізкіх да АЭС тэрыторыяў. Падрабязней Юлія Цальпук. Для здаровага ладу жыцця тут усе ўмовы. Літоўскае мястэчка Міцкуна з маляўнічым возерам за 18 кіламетраў ад беларускай мяжы. Праз 20 кіламетраў направа рыхтуецца да старту беларуская атамная станцыя. З гэтай нагоды ўрад Літвы забяспечыць мясцовых жыхароў пігулкамі йодзістага калію. Вот если вовремя употребить этот препарат, значит возможность или риск заболеть раковыми заболеваниями и крови, и щитовидной железы, они
уменьшаются. Праз арганізацыі самакіравання і паліклінікі 4 мільёны пігулак атрымаюць усе жыхары літоўскай тэрыторыі за 30 кіламетраў ад станцыі. Мы ўсе выдатна памятаем Чарнобыль. Нездарма цяпер будуць раздаваць гэтыя йодавыя пігулкі. Гэта значыць Фукусіма, Чарнобыль і гэтак далей. Наша Ігналіна таксама была не вельмі. Возьму на всякий пожарный все. Конечно, не хотел бы взять, но надо. Если такое уже, если всем раздает, так что-то значит, что может случиться, так можно все-таки взять. Пускай нашу Игналинскую откроют эту электростанцию, и тогда дадут таблеток. И тогда будем за электричество меньше платить. Атамную станцыю ў Ігналіне паступова выводзяць з эксплуатацыі ў межах стратэгіі бяспекі еўразвязу. На будаўніцтва беларускай АЭС Літва не мела ўплыву. И 10 человек, и 20 будут кричать, что там не надо этой станции. А им же надо электроэнергию иметь, и свет, все, и может с нами поделиться. Вільня адмовілася набываць беларускую атамную энергію і нават не дазволіць яе транзіту. Шырокае будзе толькі інфармаванне, што рабіць у выпадку радыяцыйнага забруджвання. 24 часов до начала излучения или в течение 2 часов после выброса радиоактивного. На радзіме нуклеарнага прадпрыемства пігулак не раздаюць, пераконваючы ў абсалютнай бяспечнасці праекту. Першы энергаблок запрацуе ўжо ў снежні, другі на лета. У Літве ж, апроч йодавай страхоўкі, усталёўваюць прылады дзеля вымярэння ўзроўню радыяцыі. Юлія Цяльпук, Белсат. Сёння дзень памяці Янкі Купалы. Народны паэт Беларусі трагічна загінуў 77 гадоў таму ў Маскве пры да канца нявысветленых абставінах. Толькі праз 20 гадоў ягоны прах перавезлі ў Беларусь. Мы запыталіся ў сталічных мінакоў пра тое, ці ведаюць яны беларускага песняра і што памятаюць з ягонай творчасці. Конечно, белорусский поэт. Наша гордость национальная. От прадзеду спакон векоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Мой родны кут, як ты мне милый, забыть тебе не маю силы, а больш не ведаю. А хто там ідзе, это ж все ведаюць гэты твор. Ну, і ў школе вывучалі, як цяпер помню. 5 яшчэ получил. Ой, нет, я не сгадаю, потому что белорусских письменников я знаю плохо, я из России. Вот Пушкина могу. Ну, так сразу не могу, я тут на память, конечно, много читал их и слыхал, и все это дело, так что... Поміж своих и чужаков яна нам лаской матчиной. На воды днём спусцілі дракар, ладдзю вікінгаў. Старажытны карабель скандынаўскіх ваяроў 3 гады будаваў градзенскі рэканструктар Андрэй Блажэвіч. Майстар рэканструяваў дракар паводле копіі малой баявой ладдзі, чарцяжы якой знайшлі ў Даніі. На ладдзі Андрэй Блажэвіч плануе вазіць турыстаў. Плаванню па рацэ ці іншым відам адпачынку будзе спрыяць заўтрашняе надвор'е, даведаемся ўжо праз момант. На гэтым развітваюся са гаспадарствам. Зычу вам прыемных, незабыўных выходных. Беражыце сябе.